Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Я звычайно сябры, хвала нашему Христу, вітаю вас. И трошечку хочу здзівіць и поделиться такой маленечкой навіной. Нават я полічу гэта, можа, і нейкім маленечкім таким святам. У нас сёння с Радио Мария, у нас, так скажу, свята. Чаму? Таму што вось гэты маршрут, які я вам агучу, гэта будзе 50-й маршрут. 50 маршрутаў мы агучылі на Радио Марии. Калі ў яе хоць біць цярпенне, калі яны пагадзяцца, мы будзем працягваць далей. Але з майго праекта, які гучыць як 250 тэматычных маршрутаў, сёння мы агучваем 50-й, то бишь вось такую частачку. Яшчэ наперадзе 200 маршрутаў. Ну, можа, нешта і агучым, можа, нешта не. Гэта ўжо будучыня. А на сёння вось так. Сёння у нас 50-й маршрут. Ну, і калі з такой нагоды я ўзяў самую цікавую мясціну на Беларусі. Ну, можа, вам так падасца іначай таксама, але я вас папробую здзівіць і упэўніць у гэтым. Вось меня пытаюцца, дзе б ты жыў, ці што цябе вельмі цікае, ці куды ты едзеш часта наогул. Вось, ну, я там бываю не часта, але я заўсёды хацеў бы там быць і туды заязджаць. Гэта паселішча незвычайнае тым, што яно наогул, ну, само па сабе вельмі старажытнае, і яно мае, вось памятаеце, што кожны маршрут мой мае 10 кропачак, так? А вось гэтае паселішча, адно паселішча, гэта не горад, гэта невялікі там нейкі населены пункт, гэта невялічкая вёска, можна сказаць. Яна мае 10 кропак, 10 адметнасцей нейкіх і прадстаўляе, значыць, цэлы маршрут. Не буду ўжо вас доўга цягнуць, гэты сакрэт скажу, што гэта Віцебская вобласць, Віцебская вобласць і мястэчка, колішняе мястэчка Смальяны. Вось, напрыклад, пачнём з радавай забудовы. Першыя згадкі пра колішняе мястэчка адносяцца да 1484 года. У складзе Віцебскага ваяводства Вялікага княства Літоўскае, як маёмасць знакамітых радоў астрожскіх сангушкаў. Старых пабудоў з 19 стагоддзя захавалася не так і шмат, але лічу, што проста неабходна вандроўніку не таропка паблукаць па вясковых вуліцах Смальян і за асалодай падыхаць паветрам нашай мінуўшчыны даўніны. Там ёсць такая асаблівасць, нейкія дамы перабудоўваюцца з цягам часу, канешне, але нешта ва ўсім гэтым паверхні, так, у гэтым дызайне сучасным, калі можна так сказаць, можна праглядзець такія рэчы, такія асаблівасці, такі нейкі архітэктурны нейкі такую ізюмінку менавіта мінуўшчыны нашай. Ну, вось, можа, вы нешта знойдзеце нешта і таксама новае і незвычайнае, што я, напрыклад, праглядзеў. Так, наступная кропачка у нас вадзяны млын. Некалі з ракі Дзераўноўка па каналу вада попадала ў ставок каля млына. З цягам часу водная сістэма была запущена, а млын працаваў спачатку на паравым рухавіку, а затым жорны круціла электрычнасць. Так? Пачынаючы з 30-х гадоў 20-го стагоддзя была усталявана зернедрабілка і арганізавана вытворчасць камбікорма для патрэб, мабыць, мясцовай гаспадаркі. Ну, можа, і мясцовыя жыхары куплялі. Я да таго, што, ну, па-першае, гэта не такі ўжо і новы млын, па-другое, гэта драўляная пабудова, па-трэцяе, гэта у ёй захаваліся рэшткі тых прылад, тых механізмаў, і гэта вельмі каштоўна. Вось, ён пад добрым дахам, і сёння ён, ну, у такім стане, можна сказаць, ну, амаль што выдатным. Поэтому захаваць яго, зрабіць яго, можа, для турыстаў даступным так, каб не лазілі там праз вокны, дзесьці забітыя дзверы, а машлі маглі паглядзець гэтую ўсё. Можа, не абавязкова, каб ён працаваў, так?
Вось такі вот зноў жа это у нас уже другая будет кропачка, так? Глядзім далей смаляны. Гэта у нас сядзіба, сядзібу давайте нет, давайте пойдзем на могілкі і паглядзім, паклонімся нізка ў пояс магіле Томаша Зана. В 1855 годзе знакамітая Філамата адпявалі ў смалянскім касцёле. Томаш Зан быў адным з арганізатараў таемных студэнцкіх таварыстваў, філаматаў, філарэтаў, блізкім сябрам Адама Міцкевіча, Яна Чачота, як яго называлі прамяністая з прамяністых. Асуджаны царскімі ўладамі ў 13 гадоў і адбываў 13 гадоў катаргі. Вярнуўся з Сібіры, жыў сям'ёю ў фальварку Кахачин, гэта побач з смалянамі. Я там быў. Вот, помнік усталяваны, магчыма, ў 1857 годзе. Побач там такая фамільная атрымліваецца пахаванне, так? Томаш Зан пахаваны, побач пахаваная яго жонка, вось, а за імі пахаваны іхні сын. Мясцінка, конечно, асаблівая тым, ўжо месца, так, гэта магіла Томаша Зана, трэба зразумець, а калі павернецеся вы тварам да паселішча, я не ведаю, можа і сам Томаш Зан выбіраў, ці гэта выбралі так, гэта не лічу, што не выпадкова. А ад гэтай магілкі адкрываецца незвычайны від на ўсё паселішча, на ўвесь гэты колішняе мястэчка. І ўсе архітэктурныя помнікі, яны відаць з гэтай вот кропачкі, з гэтай узвышша гэтага могілы, гэтых пагоста, яны бачныя. Вось. Так, далей у нас давайте пойдзем да самай прыкметнай, самай незвычайнай пабудовы архітэктурнай, гэта смалянскі замак. У рысах стылю рэнесансу, родам з Ангушка, у пачатку 17 стагоддзя будуецца неверагодна прыгожы замак Белы Ковель. Неверагодна прыгожы, таму што па старых малюнках, па графічных нейкіх выявах можна бачыць, наколькі ён быў на самай справе прыгожы. Неаднаразова руйнаваўся свецкімі, асабліва маскоўскімі войскамі. Пасля паўстання 1830-31 гадоў маскоўскі чыноўнік прадаў замак на цэглу. Другі чыноўнік, на шчасце, разбор сцен прыпыніў і іх закансерваваў. Сёння нават руіны замка сведчаць пра яго былую веліч. Бачыце, ужо ж вроде зруйнаваны замак. Дастаўся дармавое дасталося, і на гэтым дармавым вось гэты маскоўскі чыноўнік вырашыў трохі зарабіць, так, і прадаў яго на цэглу. А людзі разбуралі, расцягвалі гэта ўсё на цэглу. Так знікаў Белы Ковель. Марудна, балюча, страшна, так ён знікаў. Так, недалёка ад касцёла замка касцёл і кляштар дамініканцаў. У 1678 годзе на сродкі роду Сангушкаў узводзіцца дамініканскі кляштар, пры якім у 1756 годзе будуецца касцёл на свячэйшай Дзевы Марыі. Пачынаючы з 1832 года святыню шмат разоў разбуралі і аднаўлялі. Мабыць, і пад царкву рабілі яе, так прыстасоўвалі. Канчаткова закрыта пры савецкай уладзе у 1929 годзе. Амаль да канца 20 стагоддзя храм выкарыстоўваўся пад майстэрні мясцовага калгаса. Рамантавалі там трактары у храме. І потым, калі праваліўся дах, калі пачало за каўнер дождж пападаць, кінулі ўсё гэта, выцягнулі свае жалезкі, і храм астаўся сам-насам са сваім лёсам пакутным, з вятрамі, з дажджамі, з марозамі. Вельмі прыгожая такая, як сказаць, вельмі прыгожая, гэта такая кранальная, балючая
карцінка, калі вы туды трапляеце ўнутр храма. Я ведаю, што усе фотамастакі былі там, здымалі там, усе былі ўражаны, і ўсе па сваіх іхніх словах, ад'язджаючы, потым пераглядаючы здымкі, разумелі, што нешта яны не ўхапілі, нешта не ўбачылі такое, таму што я таксама здымаў і потым глядзеў і думаў, не, трэба вярнуцца і зноў фатаграфаваць і фатаграфаваць без конца, таму што храм разбаўраецца літаральна на вачах. Свята-Алексеевская царква. Пасля Васіля Сямёнава, вось бачыце, ўжо гучыць імя, ну трэба такіх герояў ведаць хаця б паімённа. Гэта той, які разбураў Ковенскі замак, прадаваў на цэглу. Так вось пасля Васіля Сямёнава уладу над смалянамі атрымаў яго сын Алексей, які працягваў справу бацька па разбурэнню замка. І акрамя таго, што ён, мабыць, і прадаваў гэтую цытадэль на цэглу, так, на будаўнічы матэрыял. Ён яшчэ і выкарыстаў цэглу, каб пабудаваць праваслаўную царкву ў 1864 годзе з цэглы гэтага замка, сваю царкву, і яна так і называлася праваслаўная царква імя святого Алексея. Ну, лічыце самі, у гонар каго. У 1938 годзе савецкая ўлада царкву зачыняе, неўзабаве і выкарыстоўвае як гаспадарчае памяшканне. Мабыць, склад быў, яшчэ нешта такое. Як бачым, зараз храм закінуты, існуе ў руінах. Магутная пабудова, ну такая, прабачце, трошачкі незграбная, але ж як ёсць. Таксама я лічу, неважна, як яна з'явілася, з чаго з'явілася, бачыце, з Ковельскага, з Белаковельскага, з муроў прынеслі гэтую цэглу і злажылі, так што ў ёй таксама нейкая асаблівая такая гісторыя ёсць. Ён таксама павінен быў захаваны, хаця б закансерваваны. Вось. А там нашчадкі нашы паглядзяць, што з ім рабіць. Капліца пахавання. Гэта побач пабудова. Побач з мураванай праваслаўнай царквой, менавіта з гэтай царквой, у стылі гістарызму узведзена прыкладна 12-е гады як пахавальня роду Сямёнавых. Яны побач з храмам яшчэ пабудавалі і капліцу пахавальню. Капліца пахавальня у такая усечаная піраміда, падобна на усечаную піраміду. Але я лічу, вось гэтая верхняя частка піраміды, яна некалі давяршалася дахам, які вось гэтыя скосы ў пірамідзе ён завяршаў такім стрельчатым купалам ці такім дахам, так? І яна выглядала як цельная правільная пірамідка. А сёння яна такая усечаная. Мне вельмі мае вельмі такую незвычайную унутраную прастору. Ну, гэта не возьмуся нават я агучваць, апісваць, гэта трэба глядзець. Гэта трэба глядзець на такое незвычайнае некае такое. У 1926 годзе была разрабавана. Помнік архітэктуры тэрмінова патрабуе кансервацыі. Так, яна павінна быць закансервавана, а потым, як ужо казаў я, нашчадкі нашы паглядзяць, што і як куды. Свята-Преабражэнская царква. У стылі барока драўляная царква, магчыма, узведзена ў самым канцы 16 стагоддзя. У 1819 годзе набыла тыя рысы, якія захаваліся і сёння. Мае вельмі складаную, рэдкую унутраную прастору гэтая царква. Першы мураваны заглыблены паверх мае кругавую галерею. За савецкім часам у 1928 годзе святыню выкарыстоўвалі як памяшканне пад спіртзавод. Адноўлена ў 2010 годзе. Ну, там розныя легенды ходзяць, што над зямлёю, які паверх царквы, ён выкарыстоўваўся менавіта як спіртзавод. А вось ніжні ярус, ніжні паверх, заглыблены які паверх, ён менавіта выкарыстоўваўся для набажэнстваў. Людзі туды таемна пра нейкі хадок пранікалі, там праводзілі набажэнствы, ну і таемна выходзілі зноў. Праўда, не, ну, будзем верыць, цікава, незвычайна. Сёння гэта ўсё адкрытае,
і можна паглядзець гэтую, калі так можна сказаць, прабачце, этажную царкву, этажную святыньку. Каменныя крыжы. Ёсць яшчэ адна нагода, каб затрымацца на долей для драўлянай царквы. Гэта каменныя крыжы. Адзін камень там за апсідай замураваны, ён у адмостку замураваны. Ну, не ведаю, чаму так зрабілі, ну, замуравалі. Так? Хаця замуравалі, яго цяжка знесці і скрасці. Так? А вось другі, на мой погляд, я лічу, што гэта самы маленькі крыж у Беларусі. Ну, наколькі я бачу. Можа, дзе меншыя есть. Але, на маё асабістае меркаванне, гэта самы маленькі крыж у Беларусі. Ён такі светлага мармуру, такі прыгоженькі, такі пузатенькі. Так? Вось, я нават казаў тым бабулькам, якія там працавалі каля храма, што гэты камень, гэты крыж каменны трэба недзе ўнесці ў царкву, ну, каб ён быў пад аховай сцен царквы, пад замком. Таму што, ну, трэба берагчы такія рэчы. Вось, наступная кропачка ў нас сядзіба Цітовых. Вось, калі вярнуцца, так, гэта, памятаеце, я казаў, што Сямёнавы гэтыя разбуралі замак, будавалі з цэглы сабе цэрквы, пахавальні. А вось другі чалавек, другі чыноўнік, прадстаўнік гэтага купецкага роду, не памятаю. Цітовы, яны, адзін з прадстаўнікоў гэтага роду, ён прыпыніў разбурэнне смалянскага замка і нават збудаваў канфорсты такія, так, падпоры такія гэтага, тых сцен, тых муроў, тых руін, якія захаваліся. Вось, бачыце, вось, пра аднаго мы ведаем такое, пра другое мы ведаем іншае, што дзякуючы менавіта роду Цітовых мы хоць такія руіны смалянскага замка маем, ведаем пра іх і імі ганарымся нават. Так вось, ад сядзібы Цітовых захаваўся перабудаваны сядзібны дом драўляны, некалькі гаспадарчых пабудоў, кузня, там рэчкі пейзажнага парку. Сёння, дарэчы, гэты дом таксама нейкая частка там ці яна абрынулася, ці яе перабудоўваюць, ці імкнуцца зносіць. Ну, гэта пакажа час, і я калі буду там, то абавязкова пагляджу, што там з гэтым робіцца. Ну, вось бачыце, я вам агучыў 10 кропак, літаральна з вёскі. Канешне, гэта было колішняе мястэчка, а сёння яна мае такіх 10 асаблівасцей, 10 кропак, 10 маршрута, 10 мясцінак, якія мы абавязкова павінны ўбачыць. Ну і наогул пахадзіць па гэтаму колішняму мястэчку і бачыць гэтую прыгажосць. Всё, сябры, дзякую, 50 маршрутаў агучана на Радыё Маріі. Вялікае маё ёй дзякуй. Добрых вам дарог і беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Владзімірам Цвіркам.